Чарговы месячнік па добраўпарадкаванню ў обласці завяршыўся напрыканцы лістапада. Адрамантаваны і прыведзены ў належны стан кантэйнерныя пляцоўкі ў населеных пунктах, уздоўж вуліц і ў дварах пасаджаны тысячы новых дрэў і кустоў. Што тычыцца ляснога фонда, то ў ляснікоў свая спецыфіка. Яны займаліся ачысткай лясоў, рэкультывацыяй лясных масіваў пасля бураломаў. Традыцыйная акцыя «Чысты лес» сёлета адзначылася маштабнасцю. Яе ўдзельнікамі сталі звыш 5000 чалавек. Усю талакой грамадзяне змагаліся з несанкцыянаванымі сметнікамі, якія ўтварыліся пасля летняга адпачынку аматараў прыроды і тых, хто лічыць лес месцам для адходаў. Было подобрано 441 объект для проведения этих работ по благоустройству. Это в основном занимались уборкой мусора, дополнением лесных культур. Также это благоустройство и наведение порядка на местах захоронений и военных, и военнопленных на территории лесного фонда нашей области. Ну и в порядке, во время проведения этой акции было дополнено 138 гектаров лесных культур. Акрамя гэтага высаджана 145 000 саджанцаў, праведзены санітарныя рубкі састарэлых і хворых дрэў на плошчы каля 700 гектараў. Для падтрымання парадку і выяўлення парушальнікаў прыродаахоўнага заканадаўства супрацоўнікі лясгасаў актыўна выкарыстоўваюць фота і відэафіксацыю. На сёння такіх сродкаў у лясгасах ужо 116. Менавіта яны дазволілі толькі ў гэтым годзе прыцягнуць да адказнасці 200 парушальнікаў. Вялікую увагу ляснікі надалі і супрацьпажарнай бяспецы. Основной бич, наверное, наших лесов – это пожары и загрязнение мусором. Что касается лесных пожаров, серьезные у нас проблемы были весной, когда поймы рек были без воды, и большая часть, наверное, в апреле пожаров произошло. Пожарами уничтожено было 700 гектаров лесов. Тоже они уже все разработаны и проводится работа по лесовосстановлению. Естественно, по профилактике тоже большую работу ведем. Практически территория области у нас уже перекрыта сетью видеонаблюдения. Але нават усе намаганні супрацоўнікаў лясной гаспадаркі будуць мець толькі перманентны поспех у навядзенні парадку, пакуль людзі не прымуць за пастулат простую ісціну. Чыста там, дзе не смецяць. І прытрымлівацца яе не так ужо і складана. Юрый Печур, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».